Надзвычайнае здарэнне ў Магілёўскім раёне. На пажары загінулі 4. Трагедыя адбылася ў прыватным жылым доме ў вёсцы Вялікая Хонава. Ратавальнікам пра пажар паведамілі жыхары населенага пункту. Па прыбыцці падраздзяленню МНС на месца выкліку дом гарэў адкрытым полымем. Быў густы дым. У адным з пакояў ратавальнікі знайшлі 4 загінулых. Прычыны і абставіны здарэння вызначаюцца. А вось пажар на тэрыторыі індустрыйнага парку Вялікі Камень на шчасце абышоўся без ахвяраў. Ратавальнікі выявілі гарэнне на другім паверсе бытавога будынку. Што менавіта гарэла, не паведамляюць. Пажар зліквідавалі, ніхто не пацярпеў. У Менску з даху будынку гандлёвага цэнтру «Данамол» глыба наледзі звалілася проста на 17-гадовую дзяўчыну. Яе шпіталізавалі з траўмамі. З папярэдніх звестак следства ў гандлёвым цэнтры ў гэты час праводзілася ачыстка даху ад снегу і наледзі. Месца магчымага падзення снегу пры гэтым не агарадзілі належным чынам. Заведзеная крымінальная справа паводле артыкулу 155 крымінальнага кодексу. Прычыненне цяжкога або менш цяжкога цялеснага пашкоджання праз неасцярожнасць. Вядзецца следства. Тым часам у Смалявічах дзяўчаткі праваліліся ў адкрытыя люкі. Цудам атрымалася пазбегчы трагедыі. Дзеці самі змаглі выбрацца з пастак яшчэ да прыходу бацькоў. Паведамляецца, што калі адна з дзяўчатак правалілася ў люк, другая, спрабуючы ёй дапамагчы, трапіла ў суседні калодзеж. У выніку дзеці згубілі абутак, намачылі вопратку, ды моцна спужаліся, але ў медычнай дапамозе патрэбы не мелі. Бацькі звярнуліся па тлумачэнні ў водаканал. Там адзначылі, што люкі былі сарваныя пры расчыстцы дарог камунальнымі службамі. І цяпер іх аднаўляюць. А пакуль заклікалі быць асцярожнымі і паведамляць пра адкрытыя ці няшчыльна закрытыя калодзежы на нумар 115. Офіс Светланы Ціханаўскай пераязджае ў Польшчу. Пра гэта паведамляе агенцтва «Франц Прэс» са спасылкай асобу ў затачэнне дэмакратычнай лідаркі, а таксама на крыніцу ў Міністэрстве замежных справаў Польшчы. Выданне ж «Baltic News Service» паведамляе, што на гэтым тыдні Ціханаўская ўжо праінфармавала літоўскіх парламентарыяў пра намер пераехаць у Варшаву. Летась 7 кастрычніка стала вядома, што Літоўская рэспубліка зніжае ўзровень аховы Светланы Ціханаўскай. Замест службы бяспекі кіраўніцтва краіны аховаю пачало займацца бюро крымінальнай паліцыі. Як патлумачыла тады літоўская прэм'ер-міністрка Інга Ругієні, рашэнне прынялі адпаведна да ўзроўню пагрозаў. Прэзідэнт США Дональд Трамп абвясціў, што для 8 краінаў Еўропы з 1 лютага будзе дзеяць 10% мыта на тавары, што пастаўляецца на амерыканскі рынак. Мы шмат гадоў субсідавалі Данію, усе краіны Еўрапейскага звязу і іншых, не ўводзячы для іх мытных тарыфаў ці іншых формаў кампенсацыі. Цяпер, пасля стагоддзяў, надышоў час, каб Данія аддала доўг. На коні стаіць мір ва ўсім свеце. Кітай і Расія хочуць Грэнландыю, і Данія нічога не можа з гэтым зрабіць. Цяпер у іх на абароне 2 сабачыя запрэшкі. Адну з якіх дадалі нядаўна. Толькі ЗША пад кіраўніцтвам прэзідэнта Дональда Трампа могуць удзельнічаць у гэтай гульні і вельмі паспяхова. Мыта распаўсюджваецца на Вялікую Брытанію, Нямецчыну, Данію, Нідерланды, Нарвегію, Фінляндыю, Францыю і Швецыю. Гэтыя краіны, са словаў Трампа, будуць плаціць да таго часу, пакуль не будзе падпісанае пагадненне аб перадачы Грэнландыі ЗША. Калі угода не адбудзецца да 1 чэрвеня, памер мыта вырасце да 25%. Еўрапейскія лідары асудзілі заяву Трампа. У Грэнландыі ды Даніі адбыліся пратэсты супраць далучэння вострава да США. На дадатак у Грэнландыю пачалі прыбываць вайскоўцы з Вялікай Брытаніі, Нямецчыны, Даніі ды іншых еўрапейскіх краінаў у межах выведнай місіі, прызначанай умацаваць бяспеку ў рэгіёне. У ноч на суботу на тэрыторыі Польшчы з Беларусі заляцелі некалькі дзясяткаў неапазнаных аб'ектаў, верагодна, кантрабандныя метэазонды. Бюро нацыянальнай бяспекі праінфармавала пра інцыдэнт прэзідэнта Караля Наўроцкага. Паліцыя Беластоку знайшла ў цэнтры гораду кантрабандны шар з 1500 пачкаў цыгарэтаў без польскіх акцызаў. Яшчэ адзін шар са 150 пачкамі цыгарэтаў выявілі ў вёсцы паблізу Беластоку. Апошні масавы залёт паветраных аб'ектаў з беларускай тэрыторыі польскія службы фіксавалі ў ноч на 25 снежня мінулага года.
У маразы маршрутка Станькова-Менск поехала по трассе просто с открытыми дзвярыма. Пассажиры скардзіліся, што ў салоне халадней, чым на двары. Кіроўца ў адказ прапанаваў пакінуць транспартны сродак, ён маўляў верне грошы за праезд. Пра сітуацыю стала вядома перавозніку. Машыну знялі з маршруту. Як выявілася, яе дзверны механізм замёрз. Жанчына купила ў краме 2 шуфлі для уборки снегу, а трэці просто скрала. Паводле віцебскай міліцыі 53-гадовая жанчына аплатила на кассе 2 шуфлі, ды паклала іх у багажнік свайго аўта. Аднак для выхаду ейную увагу прыцягнуў яшчэ адзін шуфель, пакінуты працаўніком крамы для расчысткі тэрыторыі. Калі працаўнік вярнуўся, інвентару ён ужо не знайшоў. Цяпер экспертыза вызначае кошт скрадзенага шуфля, і ўжо ад гэтага будзе залежыць адміністрацыйная ці крымінальная адказнасць пагражае жанчыне. Жыхарка Гомля паскардзілася ў тык-току на грамадскую прыбіральню. Відэа набрала больш за 40 000 праглядаў. Прыбіральня месціцца на цэнтральным рынку гораду. Уваход у яе каштуе 70 копеек. За гэтыя грошы наведнікам прапануецца адная працоўная кабінка з 4. Аўтарка роліку спадзяецца, што агалоска сітуацыі ў сацыяльных сетках дапаможа прыцягнуць увагу да праблемы кіраўніцтва рынку. Што рабіць у чарзе да доктара? Жыхары Пінску, напрыклад, адточваюць майстэрства гульні ў шахматы. 2 беларуса разыгралі не адную партыю, пакуль чакалі прыёму стаматолага. Ролік з імі працаўніца гэтай клінікі выклала ў тык-току, дзе ён набраў больш за 120 000 праглядаў. Прапановую паглядзець і вам. Вы играете в шахматы? Можно я вас сниму? Вы ожидаете доктора? Да. А кто доктор? Класс. Вот это вот досуг. Очень классно. Молодцы. Святочнае шэсце, выступ саладухі і вялікі казан супу. Гэтак у Берасці на рацэ Мухавец прайшоў фестываль «Берасцейскія сані». На фестывалі працавала больш за 100 фудкортаў. Аднак галоўнымі пунктамі прыцягнення стала пляцоўка прадпрыемства «Берасцейскі пекар», спецыялісты якога спяклі пірог на 115 кілаграмаў, а таксама намёт берасцейскага мясакамбінату, які згатаваў порцыю шурпы узбекскага супу у казані на 850 літраў. Дарэчы, дапамагаў кухару праўладны артыст Александр Саладуха. Главные ингредиенты добавлены, аплодисменты, друзья, аплодисменты! Ура! Пасля дэгустацыі гасцей фестывалю чакала святочнае шэсце, у якім удзельнічалі прадпрыемствы гораду. А закрыў праграму канцэрт праўладных зорак, у тым ліку Ірыны Дарафеевай і Александры Мелех, а таксама святочны салют. На гэтым я з вамі развітваюся. Падрабязней пра галоўныя падзеі тыдня распавядуць мае калегі у вечаровым эфіры нядзельнай студыі «Белсат». Каб падтрымаць нашу працу, можаце пакінуць каментар пад гэтым выданнем, паставіць каналу падабайку альбо падпісацца на сацыяльныя сеткі «Белсату» і нашы YouTube-каналы. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі, беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры.